Пам-пам-пам. Господарство, починаем. Як то кажуть, осторожно, двери зачиняются. Заходьте. Всім вітаночки, господарство, починаем. Агульний сход неабыякавых. І першую чергу будуць наши галоўныя Евген Вильский, Петрас Аустравичус, Виталий Савюк и Йорг Дмитрук. Першее уводное слово. Вітаю, шановне господарство. Вітаю всех, кто не пожидал своего часа и пришел сюда. За последний тыдень на сход неабыяковых обрушилось столько хейта, столько угроз. Кому-то мы очень сильно перешли дорогу, поэтому все, кто сюда пришел, это настоящие герои. Сегодня мы уже провели короткую презентацию БНК всей Литовской Республики, но мы прекрасно понимаем, что мы все должны делать для белорусов. Поэтому мы здесь продолжим это самое наше мероприятие, вторую часть. Если те люди, которые смотрели прямой эфир Сейма Литовской Республики, увидят какое-то повторение, ну, прошу извинить, потому что сейчас мы повторяем это все для белорусов. Дякую за увагу. Представляю нашего друга, большого друга Беларуси демократической, Петр Аштравичус, депутат Европарламента от партии либералов Литвы. Давно сотрудничаем с Петросом. Мы с ним на одной волне и прекрасно понимаем друг друга. Поприветствуйте. Добрый день. Спасибо, Евгений, за хорошие слова. Да, мы начали все это мероприятие, то есть инициировали сегодняшний как бы такой наш дискуссию и соучастие в чем-то новом. Мы подумали, что говоря о Миколе, о Павле, которые за застенками, мы должны сделать что-то такое, чтобы это было бы не только, знаете, пришли, поговорили, разошлись и все. Да? В политике есть такое понятие, что необходим нажим и как бы продолжение работ. Поэтому мы пришли к выводу, что необходим форум Статкевича. Я думаю, что Павел Северинец не обидится, что его имени там нету, но мы о нем говорим, никогда не забыли и не забудем. Мы понимаем, что это как бы те, которые уже 5 лет за застенками, и они все начали, и они являются лидерами того сопротивления, которое потом началось и продолжается. Так что они для меня как бы и герои, они те, которых мы всегда видим перед собой, когда говорим о оппозиции и так далее. Так что Павел, когда выйдет и примкнется к нам, он все поймет. Микола, с которым я знаком долгие годы, я его очень уважаю, его семью, его все начинания и так далее, он для меня как бы является таким стандартом борьбы, несломленной борьбы, кстати, это очень важно. Поэтому мы и сказали, что нужен какой-то форум, не абстрактное слово, форум Статкевич. Вот так вот.
И он сам будет после некоторого времени высказывать и участвовать в наших дебатах. Приняли резолюцию, приняли декларацию. Это не только о нынешней ситуации, нам надо думать о будущем. Общий враг нас должен мобилизовать. И поэтому я желаю, чтобы вот это продолжение нашей дискуссии, чтобы выходить на какие-то конкретные мероприятия и так далее, потому что повторять то же самое только на словах уже недостаточно. Слушайте, русский агрессор, российский агрессор становится не слабее. Я вам говорю ответственно. Он не теряет своих прежних целей. У него уже не только Украина. Я только могу со своим, как говорится, недопониманием выразить соболезнование, что некоторые даже на Западе как бы помогают этому агрессору, дают ему и дальше карт-бланш, то есть возможность действовать так. Вот этот 28 пунктов план, это что-то такое. Там нет свободной Украины, там нет, я бы сказал, безопасного будущего всему региону. Да? Это должно нас мобилизировать. Это должно нас мобилизировать. И я вижу Беларусь как европейское государство. Я не соглашусь ни с каким неполноценным статусом Белоруссии в Европе. Ну, если будет референдум и так решит белорусский народ, ну что ж, поделаешь. Но я не думаю, что свободные люди могут себя, значит, одну руку к ноге привязывать и идти так наполовину. Я не думаю, что это белорусский путь в будущее. Вы должны амбициозно смотреть на будущее и требовать своего места и бороться за это место. И не соглашаться с ни с каким 1/3, 1/4, 1/2, 3/4 свободы и так далее. Или все, или, как говорится, ничего. Да, иногда бывает такой выбор, но я желаю, чтобы это была бы мобилизационная идея, чтобы, знаете, нам что-то сказали там, и кто-то подсказал, что мы будем неполноценные. Нет, этого не будет, потому что мы люди, которые хотим жить с собой, с свободной конституцией, европейским выбором, полной интеграцией и так далее и тому подобное. И я очень надеюсь, что вот наши дискуссии, они будут практичные, да? Что мы будем говорить о том, что надо сделать. Куда поехать, что сделать, какие сделать конкретные работы и так далее. То, что либералы, социал-демократы и крестьяне-демократы объединяются, очень хорошо. Да, партии различные, но беда-то одна. Беда объединяет. Да? И я очень надеюсь, что вот это начинание этой коалиции, она станет сообразным политическим магнитом, который будет притягивать и другие партии. Это должно быть открытая коалиция, да, открытая для свободных людей, свободно мыслящих людей. И что же, вперед, как говорится, в будущее. В Литве мы имеем такое высказывание, что хорошее начало – половина работы. Я очень надеюсь, что Евгений и другие мои коллеги, мы сделали хорошее начало, но, конечно, еще не половину. Нам еще это предстоит сделать. Поздравляю всех, приглашаю на общее, как говорится, начинание, общий проект свободной Беларуси. Спасибо вам. Приветствую всех собравшихся. Еще раз хочу выразить слова благодарности Литве и, в частности, Пятрасу Аштравичусу за его помощь вообще белорусам. На самом деле, только, наверное, благодаря ему
состоялось сегодняшнее мероприятие, форум Статкевича. Вот. И очень странно, что некоторые представители наших демсил критикуют участие в этом мероприятии. Хотя я думаю, что могли бы прийти, поучаствовать, высказать свое мнение. С БХД и Народной громадой Статкевича мы взаимодействуем с 2020 года, еще со времен начала сбора подписей. Тогда мы вместе собирали, во многих городах наши активисты вместе собирали подписи, участвовали в предвыборной кампании. Затем мы вместе тоже взаимодействовали. Вот. У нас есть и отличия, и разные взгляды на определенные вещи. И мы вместе обсуждаем какие-то моменты, бывает, что-то кому-то не нравится, и никто не заставляет никого принимать никакие решения, потому что мы все боремся за демократию. Данный форум Статкевича, можно сказать, в какой-то мере посвящен Николаю Статкевичу, Павлу Северинцу. Это действительно люди, которые, можно сказать, кладут свою жизнь в борьбе за свободу белорусского народа. И эти люди, мне кажется, являются авторитетами в глазах белорусов, которые национально ориентированы. Вот. Это очень важно, что есть примеры такой борьбы. И Николай Статкевич, когда вроде как его освободили, вроде дали ему возможность быть на свободе, но, на мой взгляд, он совершил героический поступок и вернулся назад в Беларусь. Это сложное решение, которое на самом деле он сделал первый из тех белорусов, которых отпустили. Это такой, можно сказать, пример героизма. Поэтому мы должны понимать, что люди отдают свои жизни, свое здоровье в борьбе с диктатурой, и мы должны равняться на этих людей и обсуждать какие-то вещи друг с другом, не боясь этого, высказывать свое мнение. Это нормально, потому что мы стремимся к демократии. Все, спасибо. Можна сидя? Поважане господарство. Ці чутно? Добре. Так. Меня зовут Георгий Дмитрук, я представляю белорусскую христианскую демократию. И сегодня я хотел бы трохи поразмовлять про моральное лидерство. Я написал невеликую такую статью по этому поводу и хотел бы, каб вы почули. Сапраўдныя лідары павінны быць гатовымі ахвяраваць усім дзеля свабоды свайго народа. Эта фраза належыць Нельсону Мандела, чалавеку, які адсядзеў у турмах апартэіду 27 гадоў. Моральное лидерство – это уникальная здольнасць чалавека, якая выяўляецца у рашучасці прымаць уласнае рашэнне, грунтуючыся на сваёй веры, на сваіх перакананнях ці на сваіх каштоўнасцях. Але вернемся ў 20-й год. Беларуская рэвалюцыя 20-го была ініцыяваная воляй беларускага народа, нязгодна з фальсіфікацыяй выбарчага працэсу рэжыму Лукашэнкі. Мільёны беларусаў былі абураныя спробай рэжыму груба здушыць свабоднае волез'яўленне і выйшлі на вуліцу, адстойваючы свой выбар. У адказ улада прымяніла гвалт. Такім чынам, маральны выбар нашага народа, выражаны ў патрабаванні справядлівасці і дэмакратыі, дае нам адназначны адказ. Беларускі народ з'яўляецца часткай сям'і дэмакратычных еўрапейскіх народаў. Патрабаванне ад рэжыму справядлівага падліку галасоў і імкнення народа да дэмакратыі – гэта і ёсць справядлівая, сапраўдная матывацыя народных падзей 20-го года. А што ж мы ў выніку атрымалі? З боку рэжыма жорсткія рэпрэсіі. Пра гэта ведае ўвесь свет. І в результаце чаго мы вынуждены былі бегчы. А вось з боку так званай дэмакратычнай апазіцыі, заснованай на прызнанні Захадам легітымнасці Святланы Ціхановскай і кіравана
філігранними намаганнями групи службових особ з партії АГП на чолі з Сподаром Лебедським, ми нечекано отримали симетричну політичну картину, але вже з іншого боку, з боку демократичної опозиції. У ключовому сегменті політичного білоруського порядку ми сутикнулися з відсутністю демократії і з практикою імітації боротьби з режимом. Таким чином вимушені признати факт. На жаль, наше політичне супротистояння за демократію і справедливість у Білорусі протягнулося у демократичній Європі. Виснова. Білоруському народу потрібне лідерство, засноване на європейських принципах демократії, а не на признанні лояльності до офісу. На мой погляд, я настоюю на гэтым. Такими моральними лідерами, здольними об'єднати білорусів у тим ліку і у вигнанні, з'являється состаршиня БХД Павел Северинець і лідер народної громади Микола Статкевич. Чому менавіта яны? Перше, політичний стаж. Шмат гадоў запары яны по 30 гадоў, амаль по 30 гадоў. І Павел, і Ніколай отдали політичній боротьбі за демократію і справедливість у Білорусі. По-другое, тюремний стаж, що називається заплачено кров'ю. Колькість гадоў, уже проведених нашими лідерами у турмах за стінках режиму, давно виявляється у двохзначних лічбах. А колькість арештів на двоїх більше за 100. По-третє, політична мудрість виявлена у формуванні власної політичної спадщини. Висілки, видатковані нашими лідерами на створення і розвиття демократичних партій БХД і Народна громада, змогли мультипліцировать цілий шерах політичних лідерів, які протягують розпочату справу. Ну і по четверте, репресії. Події 2020 года продемонстрировали нам і всьому світу, хто ж насамрэч являється моральними лідерами білорусів, здольними у потрібний момент приймати важні і смілі рішення. І Северинець і Статкевич були арештовані спецслужбами превентивно за кілька місяців до дати так званих виборів 2020 года. Таким чином, самі спецслужби, сполохуючися наших лідерів, уже проголосували арештами. Ці можуть інші білоруські політв'язні і політики стати моральними лідерами білоруського народу. Безумовно, ми відкриті до діалогу. Сябры, мы готовы взять на себя отказность у дочинения до формирования демократичного национального лидерства. Мы готовы створить эффективный инструмент консолидации демократичных сил. Мы умеем домовляться и умеем виконувати свої обіцяння. Ми готові йти шляхом просовування демократичних коштовностей у білоруську супольність, керуючися моральними принципами, які нам передали соправдні лідери Микола Статкевич і Павел Северинець. Врятування гэтага чалавечого свету лежить нідзе інакш, як у чалавечым сэрцы, у здольнасці чалавека разважаць, у чалавечай пакоры і ў чалавечным пачуцці адказнасці, сказаў Вацлав Гавел. Няўжо можна нешта дадаць да гэтых слоў? Микола Статкевич і Павел Северинець – наші героі і лепшыя сыны беларускага народа, для якіх грамадскі абавязак і нацыянальная самасвядомасць не пусты гук, а сэнс і жыцця і барацьбы. А іх лідарскія якасці і асабістая адказнасць перад беларускім народам даказана не словамі, а крывёй. Я ганаруся тым, што асоба ведаю Павла Северынца шмат гадоў. Я прыйшоў у палітыку менавіта праз яго. Я ўбачыў у ім маральнага лідара, здольнага весці нас да пабудовы новай Беларусі. Я асабіста знаёмы з Миколом Статкевичем. Это моцны палітык, варты афіцэр і магутны лідар. Няхай Гасподзь дабраславіць нашых лідараў. Жыве Беларусь! Итак, паважанае гаспадарства. Зараз у нас будзе цікавая тэма. Інтэрвенцыя Расійскай Федэрацыі у адносінах... Яшчэ раз. Добра. Дякую, Юра. Сябры, сейчас
Тяжкий час і темра. Білоруси стомилися. Але треба триматися. Нам, як ніколи, треба моральні лідери, потрібен стяг. И они у нас есть. Это Никола Статкевич, Павел Семиревнец, которые всей своей жизнью доказывают, что можно змагаться за идею, не только за какие-то привилегии, а именно положить свою жизнь на то, чтобы Беларусь стала вольной, демократичной, независимой страной. Нас тут обвиняют, что мы раскольники. Раскольники. Да. Что мы пришли сюда, чтобы расколоть демократическое движение. Ну, пробачьте. Сход Необыяковых всегда отличался тем, что мы зовем сюда всех, кто хочет. Никому нету никакого отказа. Я лично написал приглашение в офис Светланы Тихановской 3-4 дня назад. Ну, извините меня, нас не видят, не слышат, но зато навешивают ярлыки. Да? То есть, если это не санкционировано с кем-то свыше, значит, вы раскольники, значит, вы подрываете демократический рух. Ну, пробачьте, где тут демократия? Партии имеют право высказываться, имеют право иметь свое мнение. Мы имеем право выдвигать своих лидеров, которыми мы гордимся и под знамя которых мы готовы идти. Обращаю внимание на то, что как только мы объявили об сходе Необыяковых, другое название форум Статкевича, сразу началась срежиссированная кампания атаки на организационный комитет, на всех тех людей, которые принимали участие в какой-то... Это и в рассылках писали, это и заказные статьи, это и давление на родственников в Беларуси. Есть такие случаи. Да? Кампания четко срежиссирована и началась в один день по всей этой. Это говорит о том, что мы на правильном пути. И кому-то это сильно не нравится. Но мы будем протягивать. Живе Беларусь! Итак, цяпер у нас будзе, як я казаў, самы цікавы блок, это блок прэзентацыі. Прэзентацыі у нас будуць аб гібриднай акупацыі Лахвіча і БМК сама прэзентацыя схода. Таму запрашаем зараз Александр Навукович, ён же пазыўны Лахвіч, Алена Філатова, Хелен-Мінская, Михаил Кучеров і Антон Малкін. А пасля будуць мікрафон дадзены ў зал на пытанні па гэтым двум дакументам. Вітаю гаспадарства. Жыве Беларусь! Что-то неяк прыснулі. Тэма важная насамрэч, таму давайте прачынацца. І вось я пачуў, што там нейкая ганьба, пачынаюцца спрэчкі. Як добра, што я не лажу па гэтых, як правільна слова-то сказаць, чатах. Ось, таму не звяртайце ўвагу, все гаразд. Так, па тэхнічных прычынах будзеце, напэўна, бачыць толькі мяне, бо слайдаў не будзе, тут трошку падрыхтаваўся. Патлумачу, як магу, плюс выйшаў не адзін, каманда дапаможа. Інтэрвенцыя Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь, усталяванне гібриднай формы акупацыі. Чаму гэта важна? Беларусь суседняя дзяржава ЕС і НАТО. Тобто, калі Расія ўжо мае моцны ўплыў на Беларусь, з цягам часу яна там ўжо замацуецца да такой ступені, што Расія будзе межыць з гэтымі краінамі. Фактычна страчаны суверэнітэт і пашырэнне кантролю РФ. Так, тут складана з гэтым не пагадзіцца, таму што носьбіт беларускага права, як правільна,
крыніцу ўлады, беларускі народ ён не пануе ў Беларусі. Тобто адэкватныя людзі, зразумела, яны супраць вайны, але паўплываць на тое, што адбылося ў 22 годзе, яны не смаглі. Тэрыторыя Беларусі выкарыстоўваецца для агрэсіі супраць Украіны, ціску на краіны Балтыі і у міграцыйных аперацыях. Мы ўсе памятаем, як лезлі розныя людзі праз плот у краіны захаду, дзе мы мяжуем, і мы памятаем вайну, якая распачалася з нашай тэрыторыі у тым ліку. Інтэрвенцыя пачалася ў 1996 годзе. Вырашэнне канстытуцыйнага крызісу пры ўдзеле РФ, фарміраванне залежнасці рэжыму ад падтрымкі Масквы. Я патлумачу. Глядзіце. Вырашэнне канстытуцыйнага крызісу пры ўдзеле РФ. У 1995 годзе прыязджаў такі палітык, як Чарнамырдзін, і паўплываў на тое, што нам моцна зараз адгукнулася. Падтрымка Лукашэнку, ліквідавалі Савет міністраў, як правильно? Савет міністраў? Верховный Совет и заменили его двухпалатным парламентом. Так, и да, 95-96 год, плюс размаўляў з Семёном Шарэцкім, ён сцвярджае, і да гэтага чалавека таксама можна звярнуцца, гэта палітык беларускі, яму таксама тэлефанаваў Ельцын у 95 годзе і патрабаваў не перашкаджаць прэзідэнту, а менавіта вось сіплай сабакі з вусамі, каб не перашкаджаў. Фарміраванне залежнасці рэжыму ад падтрымкі Масквы. Ну, я думаю, што патлумачыў. Калі што, потым паразмаўляем далей. Форма ўмяшэння РФ. За 3 дзесяцігоддзі падтрымка нелегітымнага рэжыму, эканамічны і крэдытны ціск, кантроль над інфармацыйнай прасторай, размяшчэнне войскаў РФ, выкарыстанне Беларусі як плацдарму. Я думаю, тут тлумачыць, напэўна, нічога не трэба. Мы все пабачылі, што з Беларусі адбылася вторгнення ва Україну, 22 год. Размяшчэнне войскаў РФ, я нават памятаю, як я 17-й, напэўна, год выходзіў супраць, каб у Беларусі былі расійскія базы. Так, контроль над інфармацыйнай прасторай, памятаем, давайте далёка хадзіць не будзем, 20-й год, калі у нас адбылася рэвалюцыя, ну, назовем яе так, нашыя медыа яны байкацировали ввогуле выхад на інфрапрастору, але прыехалі расійскія прапагандоны, і мы па сённяшні дзень іх бачым. Эканамічны і крэдытны ціск таксама мы моцна залежым ад эканомікі Расіі, асабліва ад нафты, газа, на якую у нас пасадзіла адміністрацыйная акупацыйная адміністрацыя Лукашэнкі, якая належыць, гэта кішэнная адміністрацыя Кремля. Ну, падтрымка нелегітымнага рэжыму ўжо казаў. Гібридная акупацыя. Беларусь не абвешчана акупаванай, але страціла фактычны кантроль над ключавымі дзяржаўнымі функцыямі. Гібридная акупацыя – гэта сучасная форма знешняга кантролю над дзяржавай. Калі краіна агрэсар атрымлівае фактычны ўплыў на палітычныя, ваенныя, эканамічныя, інфармацыйныя рашэнні дзяржавы, без афіцыйнага абвяшчэння акупацыі і без адкрытага ўводу рэгулярных войскаў у класічным сэнсе. Іншымі словамі, гэта акупацыя дэ-факта, але не дэ-юра. Іншымі словамі, гэта акупацыя дэ-факта, але не дэ-юра. Каб патлумачыць сваімі словамі, ведаеце, я скажу, што інтэрвенцыя, якая праходзіць на сённяшні дзень, яна страшнее класічнай акупацыі, таму што да, большая колькасць беларусаў размаўляе на расейскай. Мова мае значэнне, і гэта прынцыповая мая пазіцыя. Не валодаючы сваёй мовай, не разумеючы, хто твае продкі, якія твае карані, мы ўваходзім плаўна ў рускі свет, і вялікая колькасць беларусаў, на жаль, але яны ваююць за Расею. Яшчэ такі прыклад. Розныя нацменшасці, якія ўваходзяць у Расійскую Федэрацыю, не ведаюць сваёй мовы і не разумеюць тыя каштоўнасці, за якія яны ваююць ва ўкраіне. Тыя ж якуты, татары, прыехаўшы ва ўкраіну забіваць украінцаў, вось задаць пытанне, яны будуць проста абалванены той прапагандай, якая адбывалась там таксама дзесяцігоддзямі. Таксама прыклады Донбас.
Яны хацелі незалежнасці, адасобіліся. На сённяшні дзень яны не маюць тых заробкаў, працы, шахты разбураны, а мы маем тое, што не мае вады. І часта бачым відэо, дзе людзі просто збіраюць дажджавую ваду. Таму, на мой погляд, гэта намага страшнее, чым класічная акупацыя. Таму што пры класічнай акупацыі гэта вораг, яго можна вынішчаць, ну, так прынята ў цывілізаваным свеце. Але калі цябе абалваніваюць, вось тут трэба быць пільнымі. Наступствы для Еўропы, непасрэдная пагроза для Літвы, Польшчы, Латвіі. Чаму? Ну, таму што праходзіць мяжа вось, з гэтымі краінамі. Нам трэба першапачаткова камунікаваць і прасіць падтрымкі. Дзеля гэтага я, в прынцыпе, сёння тут. Магчымасць хуткіх ваенных рашэнняў РФ з тэрыторыі Беларусі. Гэта мы ўжо бачылі. Узмацненне рызыкі эскалацыі. І гэта таксама відавочна. Так, просьба да Сейма Літвы. Мы прапануем прызнаць факт інтэрвенцыі РФ у Рэспубліку Беларусь, падтрымаць распрацоўку дэфініцыі гібридная акупацыя, падтрымаць беларускі народ у барацьбе за суверэнітэт. Тут, я думаю, таксама ўсё зразумела. Беларусь ахвяра сучаснай агрэсіі РФ. Прызнанне інтэрвенцыі крок да рэгіянальнай бяспекі. Ну, а зараз мы можам паразмаўляць наконт таго, што я расказаў. Дзякуй за ўвагу і жыве Беларусь! Слава Украіне! Ачуа Літва! Ну, крышачку, спачатку, напэўна, было б варта БНК гучыць, а потым уже інтэрвенцыю. Ну, ты у нас увогуле галоўны тут. Я хацела бы крыху дадаць. Па-перша, мы зараз аддадзім мікрафон у зал, калі у вас застаюцца пытанні. Так, канешне. Дзякуй, гаспадар Сергей. Сёння вельмі сумленна працуе, вельмі нам дапамагае. Гэта для нас каштоўнасць, правда? Мы зараз аддадзім мікрафон у зал, таму што тэма інтэрвенцыі, яна вельмі цяжкая. Яна для спрыняцця беларусаў. Нам зразумела паняцце акупацыя, нам зразумела паняцце анексіі, таму што мы бачылі, што адбывалася ў Украіне не так даўно. Але мы зусім не разумеем, што такое інтэрвенцыя, як яна ўплывае на нас непасрэдна. Якія вынікі і наступствы мае гэтая страшная форма ўплыву. Яна дзейсна для нас жыццёва, небяспечная. Адсюль, калі мы распрацоўвалі праект, наша галоўная мэта была, напэўна, не давесці да міжнароднай супольнасці паняццё інтэрвенцыі, а адпрацаваць яго ў беларускім асяроддзі настолькі, каб мы самі разумелі, што з намі адбываецца, таму што толькі мы можам супрацьстаяць гэтаму дзеянню. А ніводная міжнародная арганізацыя беларусу не патлумачыць, што ёсць яго этнічная складавая, што ёсць яго нацыянальная прыналежнасць, што ёсць паняцце яго народу, і вось гэта тыя рэчы, якія звязваюць яго з бацькаўшчынай у першую чаргу. Таму зараз я даю мікрафон Антону Малкіну, таму што праект інтэрвенцыі, я казала, ён значна большы за тое, што мы рэтранслюем публічна, і потым мы перададзім у зал. Калі ласка, калі у вас вынікаюць пытанні, неразуменні, давайце гэта прагаворым, таму што Беларусь пачынаецца з нас, і я хацела бы вельмі, каб нашы намаганні, уся тая праца, якая вось астатні год трывае, яны не былі марнымі, таму што галоўная наша мэта гэта ўсё ж такі беларуская свядомасць, і мы не працуем на міжнародную публіку за фінансаванне, мы працуем на наш беларускі народ за ідэю. Дзякуй. Дзякуй. Ці можа Михаил хоча нешта сказаць? Я напрыканцы дадам. Добра. Тут уже у нас зламалася трохі. Вось, я прапаную зараз вам праект дэкларацыі о стварэнні беларускай нацыянальнай кааліцыі. Зачытаю яго і далей трохі паясню, а потом перадам слово Антону. Дэкларацыя аб стварэнні беларускай нацыянальнай кааліцыі БНК. Мы, прадстаўнікі беларускай грамадскасці, дыяспараў, ініцыятываў і рухаў, аб'яднаныя супольнай мэтай
аднаўленнем незалежнасці Беларусі і свабоды грамадзянаў. Звяртаемся да ўсіх беларусаў у Беларусі і за яе межамі з гэтым зваротам і абвяшчаем, што стварэнне беларускай нацыянальнай кааліцыі як адкрытай, празрыстай і дэмакратычнай платформы супрацоўніцтва беларусаў усяго свету. Беларуская нацыянальная кааліцыя паўстае як адказ на выклік часу, патрэбу ў новай форме грамадзянскага дзеяння, заснованай на ўдзеле, даверы і ўзаемнай адказнасці. Мы ствараем супольнасць, дзе рашэнні прынимаюцца праз дыялог і згоду, дзе кожны беларус мае права ўплываць на працэсы, якія датычацца ягонай краіны, дзе голас грамадзянства не будзе падменены воляй асобных асоб. Місія кааліцыі – аб'яднаць беларусаў і іх саюзнікаў у дэмакратычную супольнасць, здольную каардынаваць агульнымі намаганнямі дзеля свабоды, годнасці і дзяржаўнай суверэнітэта Беларусі. Мы імкнемся аддаваць давер паміж беларусамі, вярнуць ім права ўдзелу ў прыняцці рашэнняў і сфарміраваць новы тып палітычнай культуры, заснованый на празрыстасці, салідарнасці і сучасных формах самакіравання. Беларуская нацыянальная кааліцыя бачыць сваю задачу ў кансалідацыі ініцыятыў і людзей, якія працуюць на карысць Беларусі. Незалежна ад іх палітычных поглядаў, прафесій ці места жыхарства. Мы імкнемся забяспечыць адкрыты ўдзел прадстаўніцтва ўсіх беларусаў, каб кожны мог абраць свайго прадстаўніка, узяць удзел у абмеркаваннях і зрабіць унёсак у супольнае рашэнне. Кааліцыя дзейнічае на прынцыпах адкрытасці і праваздачнасці. Усе працэсы, рашэнні і вынікі павінны быць публічнымі і даступнымі да грамадзянства. Мы лічым празрыстасць не фармальнасцю, а асновай давера і адказнага кіравання. Мы будуем структуру, дзе замест асобнага кіравання асабістая адказнасць кожнага удзельніка за супольнае рашэнне. Закрытасць змяняецца абмеркаваннем, а барба за ўплыў супрацоўнічествам. БНК не прэтэндуе на манаполію. Яна стварае прастору для ўсіх, хто падзяляе каштоўнасці свабоды, незалежнасці і грамадскай адказнасці. Беларуская нацыянальная кааліцыя бачыць Беларусь як сучасную еўрапейскую дзяржаву у брацкай сям'і Еўрапейскага звяза і НАТО, вольную ад знешняга контроля, пабудованую на падвозе да праў чалавека, грамадзянскай салідарнасці і ўзаемнай павазе. Мы імкнемся умацоўваць палітычную, эканамічную, інфармацыйную і культурную незалежнасць краіны, падтрымліваць тых, хто змагаецца, і даваць голас тым, хто вымушаны маўчаць. БНК стане цэнтрам стратэгічнага бачання і каардынацыі, пляцоўкай для супрацоўнічества паміж беларускімі ініцыятывамі і міжнароднымі партнерамі. Яна будзе спрыяць стварэнню празрыстай сістэмы ўзаемадзеяння грамадзян, аснове будучай мадэлі самакіравання і адказнага кіраўніцтва. Мы перакананыя, што толькі праз калектыўнае дзеянне, адкрытасць і салідарнасць беларусы змогуць аднавіць сваю суб'ектнасць і пабудаваць краіну, дзе ўлада належыць грамадзянам, а не асобам. Беларуская нацыянальная кааліцыя – гэта праява новай палітычнай свядомасці, новай здольнасці супрацоўнічаць і служыць сваёй краіне. Мы абвяшчаем стварэнне беларускай нацыянальнай кааліцыі, прасторы свабоды, даверу і адказнасці, дзе кожны беларус можа стаць удзельнікам агульнай справы,
адраджэння незалежнай і дэмакратычнай Беларусі. Прынята на агульным сходзе неабыякавых 21 лістапада, прашу прабачэння, на агульным сходзе беларусаў 21 лістапада 2025 года. Вильнюс, Литовская республика. Дальше у нас место для подписания. То есть любой участник схода неабыяковых, и это моя личная просьба, если вы согласны с такой декларацией и представляете какой-то проект, организацию, диаспору, просьба подписать, если вы с этим сгодны. Трохи зламаю планы, так, от себя лично. Сейчас буду говорить на ворожем для меня языке, российском. Потому что 25 лет я не слышал родного языка. А самое главное право нас, как людей, это наиболее ясно выражать свои мысли, планы и позиции. Примером тот же самый мой вторая родина, Люксембург, где 3 государственных языка, и никто никого не дергает за то, на каком языке человек выражает свои мысли. Что я лично наблюдал последние 5 лет. 20-21. Люди, которые с 90-х были в Белорусском народном фронте и которые поддерживали Белорусский народный фронт, оказались перед стеной молчания. У меня на груди мой друг с 90-х лет, середины 90-х. Он отказался уезжать из Беларуси по одной единственной причине, потому что 2 года проект цифрового государства, которое начинал Игорь Ледник, было просто заморожено. Результат вы все знаете. Игорь Ледник погиб в застенках. Это просто маленький личный пример, как шло так называемое объединение белорусов за рубежом. То есть люди, которые действительно были сведомые, оказались за бортом. В конце концов, после визита офиса в Люксембург, я обычный белорус, принял простое решение. Я задал сам себе вопрос, а кто кроме меня? И действовал так, как я считал нужным, координируясь с другими белорусами. Результат с 3-й попытки, начиная с мая 22 года, было на моем опыте. Это сейчас 3-я и все-таки удачная попытка показать, что есть еще точки, которые нужно и которые дают успех, точки соприкосновения любого белоруса, как на земле, так и за рубежом. Спасибо. Большое спасибо. Да, меня зовут Антон Малкин, я активист из Германии. Занимался здесь, участвую в организации коалиции и занимаюсь некоторыми специфическими вопросами. В общем, сейчас расскажу. Кстати, по поводу деклараций и заявлений. Мы не принимаем... У нас, поскольку мы строим демократическую структуру, которая должна управляться снизу вверх, мы не принимаем никаких документов от имени всех.
участвующих, не спрашивая их согласия. Мы просим подписывать каждого индивидуально от себя или от той организации, от той группы людей, которые их уполномочили. Вот. То есть коалиция должна расти и расширяться за счет тех людей, которые сами хотят в нее войти. Так, ну а теперь немножко коротко о своей части работы простыми словами. Почему мы говорим об интервенции или гибридной оккупации? Кстати, до сих пор еще у нас все демократично, и спор о терминах все еще не окончен. Так, мы это решим в процессе. Что произошло? У нас есть статья 3 Конституции. Суверенитет и власть исходят от народа. Можете взять любую конституцию 1994 года или какого угодно, вплоть до самой последней, самой лукашенковской из них. Все равно власть исходит от народа. Но если мы почитаем дальше то, что нам предлагает Лукашенко в качестве конституции, то мы увидим, что вся власть исходит от Лукашенко. Да и фактически, я думаю, не нужно здесь объяснять, как это произошло. Историческую справку мы здесь сэкономим. Так вот, возникает интересный вопрос. Как так случилось, что Лукашенко вынужден был записать в Конституцию параграф, который он заведомо не сможет выполнить? Может быть, есть что-то, что сильнее самого Лукашенко? Почему Лукашенко не может сказать, у нас не Республика Беларусь, а монархия Беларусь? Как бы было бы, соответствовало бы реальности и так далее. Но поскольку у нас республика, и поскольку он хочет называться президентом, то он, очевидно, согласно Конституции, не может сосредотачивать всю власть в своих руках. Потому что в республике власть, как известно, распределяется между 3 ветвями власти. А тот, кто узурпирует всю власть, фактически украл суверенитет у страны. Вот эта кража суверенитета, это и есть то, что лично я сейчас не говорю об общем мнении, называю оккупацией. То есть первый и главный оккупант Республики Беларусь — это сам Лукашенко. Ну а дальше Российская Федерация откусывала по кусочкам у Лукашенко этот самый суверенитет. То есть это однозначно гибридная интервенция, возможно, гибридная оккупация. Это мы еще договоримся. И вот Спадар Наукович сейчас нам об этом всем очень хорошо рассказал. Ну что, есть еще какие-то пожелания по комментариям или достаточно? По-перше, зараз прийде спадар Сергей, отожмет у тебя вот этот микрофон и мне его подвесит. Так что давай мы его пошкодуем, потому что он сегодня натурально целый день заняты. Дякую. Да, я хотела бы еще по коалиции крышечку больше разгорнута. Мы не взяли блок, где мы тлумачым, что это не вертикаль, не горизонталь, это кластерная модель, якую мы насамрэч распрацавалі і адаптавалі канкрэтна пад нашу кааліцыю. Гэта міжнародная практыка фармавання падобнага кшталту арганізацыяў. Гэта прынцып НАТО, гэта прынцып еўразвязу, то бок прынцып роўнасці, вось тое, што дэманстраваў насамрэч мемарандум увесь гэты час. Мы ў кааліцыі з камандамі БХД і краіны для жыцця ніколі не крычалі аб тым, што мы галоўныя, а яны нам дапамагаюць. Гэта не так. Мы з імі працуем на роўных, таму што мэта ў нас адна і задача ў нас плюс-мінус аднолькавая. Ідэалагічныя нашыя разыходжанні мы не ўздымаем, таму што не лічым іх зараз прыярытэтнымі ў нашай працы. Адсюль беларуская нацыянальная кааліцыя гэта не прынцып прымусу, гэта прынцып далучэння, пажаданні і свядомасці. Калі бы мы апублікуем, напэўна, сёння на нашых рэсурсах прынцыпы БНК, дык вось адзін з прынцыпаў гэта прафесіяналізм і кампетэнцыі кожнага кластару, пакольку праекты, якія прапануюцца, вось у прыватнасці наш праект інтэрвенцыі, з якім мы працуем, мы бярем за яго адказнасць
і мы не хочам яго аддаваць на откуп рознага кшталту вар'ятам, якія, ну, вось КР, у частнасці, сёння Александр не звярнуў на гэту увагу, але я нагадаю, у рамках інтэрвенцыі мы галасавалі яе, гэты праект, яго, прабачце, у каардынацыйнай радзе ў лютым 2025 году, 25-го. КР благополучно завалил этот проект, а нават не знайшоўшы за год час апублікаваць яго на сваіх ресурсах. То бок каардынацыйнай рады проект па інтэрвенцыі цалкам пахаронены. Беларуская нацыянальная коаліцыя і, ну, у прыватнасці людзі, якія мелі дачыненне да распрацоўкі гэтага проекту, сказалі, проект жыць будзе, і мы яго забіраем пад дах ужо коаліцыі, там, дзе ён, ну, мне падаецца, в прынцыпе, ты мусіць жыць. Вось, каб не атрымалось так, што праекты, ось зараз будзе выступаць Ольга Дубовік цудоўная, вы зразумееце, чаму БНК зацікаўлена ў тым, каб праекты заставаліся за ініцыятарамі, то бок у будучыні вось Ольга будзе тым прыкладам стварэння невялічкага кластару з ініцыятывай, якой будзе прэзентавацца самастойна, але пры падтрымцы кааліцыі, таму што вось зараз я не ведаю, ваяры далучацца, не далучацца, вельмі добра у нас атрымалася супраца з беларускімі ваярамі, таму што зараз крыху пазней я буду распавядаць пра сваю працу непасрэдна. Мы ідзем разам за адной мэтай. Наша мэта Беларусі, я ўжо гэта казала. Таму, калі кааліцыя гэта то, дзе вы сябе бачыце для рэалізацыі, таму што мы тэхнічна не можам зайсці ў габінеты, мы тэхнічна не можам зайсці ў рознага кшталту рады каардынацыйныя. Мы не можам сабе дазволіць рэалізацыю базавых нашых прав і жадання павярнуцца ў Беларусь. Беларуская нацыянальная кааліцыя гэта шырокая кааліцыя, дзе кожнаму беларусы рады, а калі ён яшчэ прапануе і гатовы рэалізаваць, ну, гэта, напэўна, самы вялікі скарб, якой сённяшні дзень ёсць у беларусаў, і я перакананая, што як у нашым выпадку па інтэрвенцыі, па пытанні добраахвотнікаў мы знойдзем тых людзей, якія гатовы падзяліцца досведам. Яшчэ раз скажу, мы не за грошы ў рамках грантавых падтрымак, мы за ідэю. Вось, калі яшчэ за гэтую ідэю у яе ёсць падтрымка, ну, гэта цудоўна. Ну, напэўна, ўсё. Наша секцыя, я прапаную яе зачыняць. Я зараз запрашаю таварыша ведучага, дзе наш ведучы? Мы тут. Пытанне ў зал, да, конечно, ледь не забыла. Калі ласка, калі у вас ёсць па кааліцыі альбо па інтэрвенцыі пытанні, прашу, да. Один микрофон мы покинем на зал. И давайте проходите, калі ласка, сюда, потому что, каб я не бегала з мікрафонам, мне падаецца, гэта будзе выглядаць не вельмі добра. Вариант. Пачакай, зараз спадар Сергей табе прышчэпіць. Вітаю. Я хацеў трошкі слоў наконт гібриднай акупацыі. Для разумення, що таке гібридна окупація, приведу приклад, примавку, яку приписують цьому району, це то там Екатерині II, то, що не зробить русский штик, зробить русский поп, русская школа, русский чиновник. І коли я чую від білорусів, неважно тут, скільки собралися, альбо у демократичних силах, там, дякую Богу, навчилися, що на публіці треба по-білоруську розмовляти, але коли зачиняються двері, полова з їх переходить на російську мову, на жаль. Ніяких оправдань тому, чую білоруську мову, не чую за межою, бути не може для тих, хто хоче, хто імкнеться відродити національну незалежність Білорусі. Білоруська мова – це моцна зброя, яка обороняє нашу націю від знищення. Я тільки можу зрозуміти, то саме я скажу українцям, кажу, я можу тільки зрозуміти тільки бойців ЗСУ, які на нулі у окопах зі зброєю у руках розмовляють по-російському. Ось, до їх питання нема. Білоруси, які тут займаються політикою, просовують національні моменти. Дякую Хелені Мінській, дякую Саня тобі. Ось, я не розумію, як донести, да, я сам 37 років був російськомовним, да, і з жнивня 22 року став білоруськомовним принципово з білорусами і з українцями. З литовцями хочу розмовляти по-литовську, імкнуся до гэтага, вучу, але пакуль не могу. Мова – гэта зброя, мірная зброя, якая абараняе нацыю ад знішчэння, калі твой сусед – імперская Расія. І гэта фактор гібриднай акупацыі.
Расійская мова цудоўная мова, як і любая іншая мова ў свеце, але гэта інструмент, які сёння выкарыстоўваецца імперскай Расіі для знішчэння нашай незалежнасці, для акупацыі, гібриднай акупацыі Беларусі. Калі ласка, ведайце гэта, памятайце гэта і ужывайце мірную зброю для аднаўлення нашай незалежнасці. Дзякуй. Спадарства, ці ёсць яшчэ пытанне ў зала? Так. Яшчэ хацелася нагадаць, што сёння вельмі цікавая дата, ось 21 лістапада, яна вельмі сімвалічная, бо 21 лістапада 1368 года, гэта 657 год таму, продкі сучаснай мадэрнай літоўскай нацыі, беларускай, украінскай на раке Тосна, это в Подмосковье, упершыню разбили москалёў. Ось Альгерд пайшоў, это на іх тэрыторыі, все, цяжкая кавалерыя, захоўваючы сакрэтнасць, бо іх было больш, але дзякуючы сакрэтнаму, нечаканаму, но яны нават не чакалі іх перадавы полк, яны в тактычным плане былі не падрыхтаваны, і просто іх знішчылі. Это упершыню. Сёння, 667 год таму, наши продки украинцев, литовцев, белорусов разбили москалёў. Жыве Беларусь! Жыве! Ці ёсць яшчэ... Ага. Дякую. Я вітаю всіх удзельнікаў. Меня зовут Ігор Рынкевич. Я представляю шэраг грамадзянскіх ініцыятыў і ў цэлым хацеў бы заўважыць аб тым, што мы зараз удзельнічаем у важным мерапрыемстве. Магчыма, форум Статкевіча это як бы была першая частка, якая адбывалася ў парламенце. Зараз это ідзе іншая частка, дзе ўжо мы ведаем, як яна была абвешчана як сход неабыякавых пад нумарам 2, да, ўжо значыць, это быў першы ў Варшаве, здаецца, так? І у мяне ёсць шэраг заўваг по, што называецца, по працэдуры, по дэмакратычным нормам. Калі мы удзельнічаем у нейкім мерапрыемстве, а я вот, напрыклад, быў запрошаны на канферэнцыю «Новая Беларусь» у 24 годзе, прыйшоў на апошні дзень, абвесцілі пагадненне паміж офісам Светланы Ціхановскай, аб'яднаным пераходным кабінетам ІКР аб тым, што будзе такое вот удзел Светланы уже паўнамоцтвамі нацыянальнай лідаркі, неабмежаваныя па тэрміну, і мы сидзелі дэлегаты, як бы, і як статысты прынялі это. Ну, конечно, мы хацелі бы удзельнічаць у парадку прыняцця рашэнняў, і ўжо ў 25-м годзе я Франыка у вечоркі спытаў, кажу, праекты дакументаў новай вот этой канферэнцыі 25-го года ўжо будуць у удзельнікаў? Так і не атрымаў. Таксама, як і тут. Атрымліваецца, я удзельнічаю ў гэтым сходзе. Конечно, меркаваў, што мне прыйдуць нейкія праекты дакументаў, каб можна было папрацаваць. Я ў цэлым канцэпты гэтыя падзяляю са спасылкамі на Канстытуцыю, пра нелегітымнасць. І з Ігорам Леднікам мы шмат што абмяркоўвалі на гэты конт у свой час. Это таксама мой сябар і калега нашай арганізацыі, эксперт. Вось. І я хочу сказаць, што такія дакументы, ну, як кажуць, на каленке не прымаюцца. Вот, калі людзі прыходзяць, ім раздаюць і кажуць, давай, далучайся. Мы ўжо людзі, якія працавалі як эксперты, як юрысты, там, праваабаронцы і так далей, у сваіх галінах маглі б унесці пэўны інтэлектуальны ўнёсак і нармальна, каб гэты тэкст, каб гэтай інстытуцыі працавалі. Таму я вам скажу, што ёсць такі механізм у такіх выпадках. Это ствараецца рэдакцыйная камісія схода, дзе папраўкі прымаюцца, а потым онлайн, ці як яшчэ могуць быць, да, папраўкі гэтыя ўжо ўлічаны, і тады тэксты маюць пэўную ўжо высокі ўзровень падрыхтоўкі і большы давер. Таму, конечно, у лепшым выпадку, конечно, трэба паважаць удзельнікаў і зарання дасылаць праекты дакументу раз,
Калі гэта не робіцца з голаса что-то там, это вельмі складана, тады ствараецца рэдакцыйная камісія схода, і паправачкі гэтыя ўносяцца у тым рэжыме, якім ужо прынцыпова это, ну тады складана, канешне, прымаць вот это, як узгадняць, это вельмі сур'ёзная справа. Я не ўваходзіў у аргкамітэт, ні ў першым сходзе, ні ў другім, таму, канешне, не меў дачынення да стварэння тых дакументаў. Но для мяне, напрыклад, складана далучацца да такіх дакументаў, дзе я бачу пэўныя хібы і прававыя, і палітычныя, і дыпламатычныя. Ну, канешне, ідэальных тэкстаў няма. Такім чынам, я резюмірую. Гэтыя дакументы патрабуюць пэўнай дапрацоўкі. Раз. Далей, давайте сур'ёзна. Палітычны маркетинг, аналіз. Што адбываецца? Беларускія дэмакратычныя сілы ў эміграцыі ў крызісе. Ідзе эрозія легітымнасці, якая была у той же Светланы Ціхановскай. Я ўжо не кажу пра Лукашэнку пасля 96-го года і электаральнай рэвалюцыі 20-го года. Это праблема, якую трэба вырашаць на міжнародным узроўні. І, канешне, унутры наших эмігрантскіх структур і апеллировать да беларусаў унутры краіны. Я называю архіпелагі, да? Там, дзе знаходзяцца за плотам. Такім чынам, для нас важно кансалідаваць усе сілы. Значит, тая ж Еўрапейская Беларусь, Санікаў, Радзіна яшчэ, Цыпкала, як бы там хто казаў, не ставіліся, это таксама унеслі шмат якіх сілаў для таго, каб перамагалі ў 20-м годзе. Той же Сергей Ціхановскі, якога бэсцяць за слёзы, для мяне дзіўна это. Канешне, памылкі ён робіць, но чалавек бачна, што трыбун і змагаецца і хоча таксама дапамагаць нашаму дэмакратычнаму руху. Все структуры афіліраваныя каля Светланы Ціхановскай, это таксама нашы дастаткова паважаныя, і асабліва яны маюць на захадзе падтрымку вот этой структуры. І я думаю, што нам трэба шукаць пэўныя механізмы для таго, каб аб'яднацца. У мяне і у некаторых экспертаў ёсць прапановы на гэты конт. Мы з Паўлам Северынцам, тым жа, да, і з калегамі, акрамя АГП. АГП былі назіральнікі. Еще ў канцы 19-го года збіраліся ў аргкамітэце так званого Усебеларускага кангрэса за незалежнасць, дзе аб'ядналіся ўсе структуры. І мы рыхтавалі там паперы з такім планам, каб аб'яднаць усіх. Зараз, на жаль, я думаю, што это будзе створана камунальная комната ў нашай кватэры, вот эта коаліцыя. Увойдуць там, напрыклад, 3 партыі, яшчэ некалькі арганізацый. Праз полгода вы паступова будзеце аслабляцца ў дзеяннях, і ў выніку потым атрымаецца то, што атрымаецца. Калі ж мы будуем моцнае што-то, то трэба трошкі на іншых падставах это рабіць. Ну, я удзячны за то, што мяне запрасілі, но буду думаць в залежнасці ад таго, наколькі это будзе пачута тое, што зараз сказаў. А так я жадаю нам перамогі, вяртання да Беларусі, пабудовы новай, вольнай, дэмакратычнай праеўрапейскай краіны. Дзякуй. Дякую. І зараз нам адкажуць удзельнікі. І гатоўце, хто наступнае пытанне перададзім? Паколькі пытання не было, было только заўвагі. Вось, я скажу. Так, на 100% згоден з тым, якія заўвагі вы унеслі. Але ці хто разумее, на якой стадыі зараз знаходзяцца ўсе беларусы, асабліва ў замежжы. Чаму мы маем у гэтай зале вось столькі беларусаў, а не болей? Асноўная маса беларусаў прыйшла ў пратэсты ў 20-м годзе. І тыя беларусы, якія у пратэстах раней, глядзячы на тое, што робіцца, проста выгарэлі. Гэта асноўнае. Па-другое, сёння наш першы крок, другі крок, бо начинали мы з нуля. Начинала, вот открою маленький секрет, 6 человек.
і арганізатарамі асноўнымі першага схода мы не набралі і 10. Зараз у нас у групе, у рабочей группе по организации схода, коли мне память не изменяет, плюс-минус 15 человек. То есть у 2 раза более. Подчеркиваю, мы начинали с нуля. Давер, які дэмсілы страцілі за гэтыя 5 гадоў, трэба паднімаць. І все заўвагі, я подчеркиваю, я згоден з імі на 100%. І калі Ігор Ранкевич, а я хоць лічна з ім не знаём, але я добра ведаю, чым ён займаўся, бо таксама мой сябра закатаваны Ігор Леднік. Я открыто говорю, я прапаную Ігору присоединиться до третьего схода неабыякавых у групу, якая яго будзе гатовіць. Дзякуй. Я хотел бы еще поблагодарить так само за уваги, потому что за критику нам нужно быть более благодарными, чем за благодарности. Если мы будем сформировать вокруг себя капсулу, в которой нас будут только хвалить, это, ну, мы придем, в общем-то, к третьему варианту на того же самого, и, наверное, на этом можно будет заканчивать. Мы еще молодая организация, нам предстоит еще сформировать много протоколов, по которым будут приниматься документы, как они будут обсуждаться и так далее. Так? Ну и я думаю, что следующим пунктом, по крайней мере логическим пунктом в эволюции организации должно быть обсуждение и принятие уставных документов. Как раз вот то, о чем говорил сейчас Игорь Ренкевич, господа Ренкевич. Он говорил о уставных документах, о протоколах их принятия и так далее, о демократических процедурах. Ну и, наконец, о том, чтобы сформировать широкую коалицию. Надеюсь, что кто-то будет к нам, что люди будут к нам присоединяться на добровольной основе. Ну а что у нас получится? Извините, учиться демократии очень сложно. Может быть, нам потребуется еще несколько итераций. Таксама адрэагую, канешне, спрэчка гэта лепш, чым проста паківаць галавой. Ось. Ад сябе дадам, што да, я ўваходжу ў КР, не сказал, просто няма сэнсу, я яго не бачу. Глядзіце, данную рэзалюцыю па інтэрвенцыі я запрапанаваў у КР, і, як па мне, адбыўся саботаж, не прагаласавалі, тобто праігнаравалі, ну, прагаласуйце супраць. Я тады зразумею, што, напрыклад, такая структура, як КР, мне з вами, ну, не па адным шляху. Прагаласуйце устрымацца, дзесьці щось незразумела. Ну, я тлумачыў, я рабіў 2 паседжання, я быў тады на вайне ва ўкраіне, але я знайшоў час, я разумею, наколькі гэта важна. Таму як можна ісці ў адным накірунку з такім органам, які, ну, просто блокуе твою ініцыятыву і там не мае падтрымкі. Я не супраць камунікаваць з КР, з офіс, кабінет, пераходны кабінет, там, коридор, ну, неважна, ну, насамрэч. І сёння вось мы ствараем яшчэ щось новае, ну, давайте. Паўтаруся, прымаю крытыку, спрэчкі і, калі ласка, далучайцеся. Ось. Тым больш, што у канцы паседжання можна прачытаць ужо рэзалюцыю і вырашыць, буду я ставіць там подпіс, ці я дам прапанову якую-небудзь. І зноўку вяртаемся да КР. Я не той чалавек, які кіне на паўшляху тую справу, якую я пачынаю рабіць. На другі раз, на наступны дзень, далёка хадзіць не трэба. Я запрапанаваў тое самае, але я пачаў проста тэлефанаваць гэтым палітыкам асобна і кажу, ну, давайте, можа, галасаваць як-небудзь. Ось, як вы лічыце, таму што было 2 паседжання, я тлумачыўся. Ось, прагаласавалі, прасунулі, і тут я пабачыў не дапамогу, а перашкоды. Мне кажуць, давайте стварым працоўную групу. Давайте. Туды пачынаюць далучацца людзі. Я вам шчыра скажу, толькі ў той дзень, калі далучылись людзі,
вітаю, вітаю, вітаю і все, ніякіх прапановаў. А гэта што? Гэта зноў нейкі саботаж. Давайте мы вам будзем дапамагаць, ствараць групу. Вы только не выносьце гэта ў КР. Ну, а колькі можна чакаць? Я як ваяр, да, я зараз расторг кантракт, але ў гэтым годзе я яшчэ планую павярнуцца на вайну, бо яна трывае. Я хочу праз гэтую рэзалюцыю дабіцца таго, каб мы малі права па законе аб стварэнні вызваленчай арміі. А далей там ужо палітычныя гэтыя ўсе рабіце, хто як бачыць. Вось. А дайце мне ваяваць за маю краіну. Пакуль я ваюю ва Ўкраіне, бо гэта блізкая мне нацыя. Дзякуй. Слава Украіне, жыве Беларусь! Я здесь додам просто пример супрацоўнічества нынешних ДМ-сил с простыми белорусами. У 2012 году было зроблено згуртаванне белорусов Люксембурга. То есть на 2020 год яна працавала 8 годов. У прошлом году, у 24-м, у Люксембурге проводилась конференция о Беларуси, о якой мы ведали от депутатов парламента яшчэ з начала года. Яна праводзілася ў леце. Вось. Так наши ДМ-силы даже неяк нікога не пригласили з дыаспоры Люксембурга на конференцию, якая проходила у Люксембурге. І белорусов, якія живут у замежжы, грубо говоря, представляли совершенно другие люди. Дякую. Господарство, у нас вельми абмежаваны час, на жаль, поэтому наши организаторы просят, у нас кофе-пауза 15-20 минут, организовано, и потом возвращаемся. Питання з інтернету, ми ж демократію будуємо, так? Тут парочка питань. Чому узяли назву БНК, это бренд Статкевича, они коротенькие будут. Так, были ли приглашены на сход оппоненты, офис КР и прочие? Ну, ладно, не оппоненты. Ну, тут так написано. Готовы вы к диалогу с ними? И на что будет финансоваться то, про что мы зараз тут кажем? Дякую, спадар Сергій. Могу повернуться до вас по питаннях, каб я нічого не загубила. Першае пытанне, чаму БНК? Таму што гэта беларуская нацыянальная коаліцыя. І так нам вядома, што Мікалай Статкевіч узначальвае беларускі нацыянальны кангрэс. Як яны паміж сабой канкуруюць, они як не канкуруюць, таму што партыя Народная грамада ёсць прамым, скажем так, працоўным элементам Статкевіча, гэта яго партыя. Відавочна, што мы датрымліваемся тых пазіцыяў і тых поглядаў нашага лідара, сацыял-дэмакратычныя. Адпаведна, мы не бачым нічога дурнога ў тым, што мы працягваем разам з беларускай хрысціянскай дэмакратыяй, якая Паўла Севярынца сёння абвесціла маральным іх лідарам, і яны працягваюць яго працу. Гэта беларуская нацыянальная коаліцыя. Калі кагосьці засмучвае супадзенне букв, ну, змяніце, мабыць, алфавіт, мы выберем нейкія 3 іншыя літары, якія нам спадабаюцца. Пакуль гэта БНК, скарочаная форма беларускай нацыянальнай коаліцыі, і гэтая назва не будзе зменнай. Наконт таго, ці запрашаліся дэмакратычныя сілы, так, запрашаліся, кіраўнікі нашы не перадалі гэтыя справы сакратарыяту, каб лісты не загубіліся, яны асобку дасылалі запрашэнне. Чаму праігнаравалі, гэта ўжо пытанне, прабачце, не да нас. Магчыма, пабаялись, што беларусы, вольныя беларусы могуць взять мікрафон і задаць незручнае пытанне. А што тычыцца супрацы, глядзіце, я жыву тэхнічна ва Ўкраіне. Там ёсць, прабачце, украінцы, хто мяне пачуе, цудоўны опаблок за жыцця, ведаеце, Медведчука. Вось, яшчэ на канферэнцыі Каліновскага я сказала, я не гатова з гэтым, прабачце, перакаверкую на украінскі лад. Пятрас, я прашу прабачэння, гэта украінцы дакажуць. Жопа блока Медведчука, мы не гатовы з імі супрацоўнічаць. Калі мы не падзяляем каштоўнасці з імі, то бок у нас ёсць каштоўнасць Беларусі, у іх, напэўна, нейкія іншыя каштоўнасці, таму што Беларусі менавіта яны не займаюцца. У выпадку, калі яны палічаць за неабходным запрапанаваць свае праекты, я нагадаю, што акрамя пакуль крадзяжу нашых праектаў мы нічога не назіраем.
Калі яны нейкую інавацыю гатовы прынесці ў рамках беларускай нацыянальнай кааліцыі, канешне, мы будзем супрацоўнічаць, але ў рамках праекта, а не з персаналямі. Таму прабачце мне, калі ласка, сацыял-дэмакрату, але з беларускім варыянтам ужо па блоку я супрацоўнічаць не збіраюсь. У беларускай нацыянальнай кааліцыі адсутнічае фінансаванне ў любым выглядзе і нават унёскаў, пакуль мы не дамовілись паміж сабой, не існуе. Сённяшні кожны прадстаўнік можа засведчыць, ён адведаў гэта мерапрыемства за ўласныя кошты і паеў за ўласныя кошты, і па горадзе Вільнюсу ён таксама ездзіць самастойна. Адзінае, што мая шчырая падзяка Пятрасу Аўштрявічусу за тое, што ён надаў нам магчымасць тут сабрацца. Пятрас, шчыра вам дзякую за магчымасць трымаць мікрафон, адказваць на, падаецца, незручныя пытанні. Калі ёсць яшчэ нешта каверзнае, калі ласка, мы гатовыя адказваць. Мы шырокая кааліцыя, адкрытая кааліцыя. У нас няма незручных пытанняў, у нас ёсць недамоўленасці з боку некаторых асобаў. У нас на одно пытанне яшчэ пытаюць. Хвілінка ёсць? Давай, Лахвіч, ты заўсёды добра, залишаем гэтае пытанне на два слова. Наконт фінансавання ідэя не прадаецца. Бо калі грантадаўца дае табе грошы, то ты хутчэй за ўсё будзеш выконваць тое, што ён табе папросіць. Маё меркаванне. Калі грантадаўца будзе згодзін з нашымі напрамкамі і дасць грошы тое, што мы хочам. Мы не хотим танцевать вальс. Дякую, господарство. 15 минут перерыв. Чай, кофе там есть. Я в Україні не кепсько зароблю, поїду.
У нас застаўся один момант з першай. Чалавек затрымліваецца, таму пачнем з зума. Віталь Трыгубаў. Ты нас чуеш? Так, чую. Добра. З цябе пачынаем, потым ужо будзе апошняе пытанне з зала. Давай. Добрый день, кто находится на сходе необыковых и на плане белорусской национальной коалиции. Вітаю усіх, хто долучился до другого этапу. Что я могу сказать? Я Трыгуба Виталий, мой позывны Витушка. Я буду казаць ад усіх баявых добраахвотнікаў, якія знаходзяцца ва ўкраіне і якія зараз ужо па некаторым пытаннях знаходзяцца і ў Еўропе. На даны момант, чаму я выходжу с вами на сувязь? Таму што большинство из наших добраахвотнікаў у большасці усе знаходзяцца на баявых накірунках, потому что вы ведаеце, якая зараз ситуация происходит и на направлении Покровска, и на направлении Харьковщины. Так что я могу сказать, ад імя усіх добраахвотнікаў мы падтрымліваем усіх вас, падтрымліваем іменно грамадзянаў Республікі Беларусь, якія знаходзяцца на данный момент с той праблемай, то, што ім прыйшлося выехаць с тэрыторыі нашай любімай краіны. Мы падтрымліваем усіх палітвязняў, падтрымліваем наших великих лідераў, якія знаходзяцца зараз у турме. Мы падтрымліваем вялікі крок нашего спадара Статкевіча Мікалая, то, што ён застаўся з нашымі грамадзянамі у нашей Белоруссии и пошел на такой крок, как он показал, то, что он есть сапраўдны лидер, и вырашил вернуться обратно можно сказать, у полон у режима Лукашенко. Далее, то, что я могу сказать, то, что мы не падтрымліваем ніяких так названих демократичних сил, як офіс Світлани Тихановської, НАУ во главе со спадаром таким Латушкой, тому что, як і перший раз казав, так і повторюся у другий раз. Яны, на наш погляд, і не тільки, працюють тільки самі для себе. Яны виказують мисль, якоби от усього народа Республики Беларусь, но они выказывают свою мысль только для своей рекламы или выказывают ту мысль, за которой дают им гроши. Так называемые розные программы, які виділяє Євросоюз на гэта гроші. Чому я можу так гэта сказати? Як і проводив перший приклад сьогодні з раніці в Україні, зараз у Верховній Раді буде у начале 26-го года прослуховуватися законопроект о легализации не только белорусских доброохотников, а доброохотников з усіх країн нашего света. И, как и казав ранее, 4 листопада этого года офис Светланы Тихановской официально заявил то, что яны с допомогой и в вельмі зручной працы с уладой украинского бока, именно яны гэты законопроект
полностью разглядывали и вносили свои пропановы. Але яшчэ раз подтвержу вам то, что к данной працы офис Светланы Тихановской и их представники ніякого дачынення не имеют. Также ніякого дачынення не имеет тот же господар Кабанчук, які зараз говорит то, что он является представником Светланы Тихановской не только по национальной безпецы, он кажет, что он так называемый министр обороны. Потому что, чему я могу такое сказать? Мы работали именно доброохотники над этим законопроектом совместной працы с уладой Украины. Ответственная за это питание была и есть господиня Верешук с администрации президента Украины. У гэтай супрацы працавалі патронажныя службы всех боевых підрозділів белорусов и іншых добраахвотнікаў. Из боевых підрозділів у гэтай супрацы працавалі белорусский добровольчий корпус, их патронажная служба и спецпідрозділ 15-14, и полностью все доброохотники оттуль, все доброохотники, которые находятся в підрозділах у рядах вооруженных сил Украины, а также мы. И коли мы начали задавать вопросы, зачем вы даете такую информацию от имя Светланы Тихановской, коли у вас николи не было при распрацовке данного документа, на что господин Лебедько отказал нам так. А вы хоть какие-нибудь поправки сами вносили, и коли ему полностью передали информацию о том, какие мы поправки вносили, над какими мы законами працавали, и он нам ничего не отказал. И далее, то, что я могу сказать вам усім, дякую вам усім вялікі, то, що ви нам допомагаєте. Дякую громадянам України, які нам теж допомагають. Дякую громадянам Литви, то, що вони нам допомагають. Вот о чем я и говорю. Машинами, разными приладами, ночниками, грошами, то, что вы нам донатите и это все привозите. Потому что никто из разных, как я и еще раз повторюсь, разных организаций, які пытаются представлять громадян Беларусі ва ўсім свеце, яны нам ніколі не дапамагалі. Яны могли привезти или приехать на тех транспортных сродках, які передавали именно громадяне Республики Беларусь или громадяне іншых краін. Но тем самым они говорили то, что вот эта допомога была собрана и куплена за кошт так званых офисов. И коли есть питання, я скажу, коли няма питання, дякую вам велике, то, что вы меня прослухали на данный момент. Дякую вам усім. Слава Україні, живе Білорусь, слава Литві. Дякую, Віталь. Питання до ВРО будуть? Тоді переходимо до... Ні, всі жадають вам берегчи себе і дякуємо за службу, і дякую за кожне життя, яке ви сьогодні обороняєте. І о себе особисто, Віталічка, у черговий раз скажу. Кожен раз, коли я слухаю, як працює ППО, я ведаю, що гэта працуюць лепшыя з лепшых, і я шчаслівая, тому што я маю да вас непасрэднае дачыненне і заклікаю кожнага дзейсна. Ім вельмі патрэбна дапамога, калі ласка, калі вы бачыце вось гэтыя шчырыя вочы, давайце ўсё зробім так, каб яны ніколі не загінулі. Я вас вельмі аб гэтым прашу.
Дзякуй вялікі, Віталь. Пераходзім да застаўшагася пытання. Ну, это скорее не пытание, а комментарий. Меня зовут Ольга Карач, я здесь представляю правозащитный центр «Наш дом», кто не знает. И я хочу, на самом деле, поддержать Антона Малкина, Хелен, Мишу. И мне кажется, вопрос интервенции, я бы даже сказала, жестче оккупации, он довольно серьезный, очень важный на сегодня. И я бы хотела напомнить, что в 2022 году российские войска пришли в Беларусь по приглашению нелегального управленца Александра Лукашенко, но они должны были покинуть Беларусь 20 февраля 2022 года. И они отказались покинуть Беларусь, и они не покинули Беларусь без объяснения причин. С этого момента, 20 февраля 2022 года, я считаю, мы можем считать законченной интервенцию, оккупацию. Тут можно спорить про термины, но тем не менее. И второй важный вопрос для нашей организации – это то, что 25 марта, 25 соковика, День воли 2023 года, Путин передал Лукашенко уже официально российское тактическое ядерное оружие. И я считаю, что мы не можем получить полную независимость, пока на территории Беларуси находится чужое ядерное оружие, и нужно добиваться его вывода всеми методами, какие возможны. И хочу порадовать всех. Австрия на сегодня поддержала наш отчет, UPR-отчет в структуры ООН о нарушениях прав белорусов и российском тактическом оружии. И на сегодня, благодаря Австрии, ООН высказала и вынесла Лукашенко и Беларуси официально требование в течение 5 лет вывести российское ядерное оружие. Так что маленькая, но победа. Хочу с этим поздравить, но останавливаться нельзя. И в любом случае говорим про Беларусь, говорим про российское тактическое ядерное оружие. И второе, говорим про российские военные базы. Не забываем, боремся, живе Беларусь. І так, спадарства, у нас майже апошняя частка. Гэта Вольга Дубовік, Алена Філатова і Андрусь Цянюта з своей часткой. Вітаю. Так, слышно? Ага. Добре. Што я зараз бачу у беларускай нацыянальнай коаліцыі? Ёсць патэнцыял, ёсць магчымасці нейкія, але пакуль не зразумела, як што з гэтага атрымаецца. І я бачу, што вельмі патрэбна пляцоўка для дыскусій, пляцоўка для абмеркаванняў. Вот тут уже выступалі з пытаннем з такім, нават з прэтэнзіяй нейкай. Вось, чаму так атрымліваецца, што такой пляцоўкі зараз добра працуючай няма. Гэта не маецца на ўвазе нават коаліцыі, скажем так. Як я гэта бачу, магчыма, хто-то пажадае дапоўніць, развіць ідэю. То бок, гэта нейкая адзіная пляцоўка, дзе кожная з ініцыятыў, далучыўшыхся, мае магчымасць размяшчаць свой контент, мае магчымасць рэагаваць на контент іншых груп, то бок выказацца з крытыкай нейкай статьі, нейкага матэрыялу, альбо дапоўніць яго, альбо размясціць свой контент. То бок кожная з мелкіх груп, якая ёсць, кожная з мелкіх ініцыятыў, зараз яна сама па сабе, і вядзе нейкі мелкі канальчык, аб якім амаль ніхто не ведае, і чытачоў не так много. Калі сабраць гэта ўсё на адзінай пляцоўцы, каб быў спадручны пошук, каб можна было паглядзець, якая ініцыятыва з якімі матэрыяламі выступае, якая ініцыятыва за якую палітыку, так сказаць, якую палітыку прапануе. Гэта было бы вельмі цікава. Абавязкова патрэбна, чтобы была магчымасць у гледачоў, у чытачоў
пакідаць свае каментары, каб яны маглі ацэньваць матэрыял. І матэрыял, скажем так, прапанаваўся, ну, была магчымасць пачытаць найбольш цікавыя матэрыялы па мненням, па меркаванням гледачоў. То бок, каб сам народ вырашыў, што яму цікава, што ён падтрымлівае. Бо зараз мы кожны ў сваім нейкай маленькай бурбалцы і не ведаем, як насамрэч людзі думаюць. Таксама офіс Святланы Ціхановскай, у яго нават няма на канале каментароў. Ну, нельга неяк адрэагаваць на навіну. І смайлікі там толькі пазітыўныя. Ну, а як можна рэагаваць, калі мне, напрыклад, не падабаецца матэрыял, не падабаецца тое, аб чым пішацца. Ну, ці камусьці. Вось я лічу, што зваротная сувязь вельмі патрэбная пляцоўка для дыялогу, пляцоўка для новых ідэй. Ось дэпутаты ў Сейме запытвалі, а куды мы ідзем, як мы бачым будучыню Беларусі. А зараз атрымліваецца так, што кожны бачыць это неяк крыху па-свойму, і мы не можам сказаць, мы не можам гэтыя ідэі свае прасоўваць і дыскутаваць паміж сабой, прыйсці да нейкага найбольш такога яднаючага рашэння. Вось. Гэта тое, што я хацела сказаць пра патрэбы коалиции. Яшчэ я хочу сказать, что есть инициатива «Звычайныя людзі», вось, якая бачыць праблемы у бягучай сітуацыі, якая складвалася ў беларускім грамадстве зараз, у беларускім грамадзянскім руху ў выгнанні. Мы бачым, што нема, скажем, люди сконцентровались на борьбе поміж собой і неяк не надто звяртаюць увагу на барацьбу з Лукашенком, напрыклад. Вось. Калі звычайны чалавек ведае нейкую інфармацыю пра шэрыя эканамічныя схемы, пра гаманцоў Лукашенка, пра слуг Лукашенка, якія прыехалі ў Еўразвяз. Ён не ведае, куды звярнуцца. Вось. І Еўразвяз па ітогу атрымлівае здесь нейкіх странных лічнасцей асоб, якія жывуць, працуюць у Еўразвязе, але аднак адначасова з'яўляюцца слугамі Лукашенка. Ну, как бы чыноўнікі Еўразвязу зразумела, што не могуць ведаць усё, але людзі проста гэта ведаюць, але не ведаюць, куды ім звярнуцца, куды данесці гэтую інфармацыю. Таму вот вельмі бы было пажадана, чтобы быў такі орган створаны, куды можна гэтую інфармацыю данесці, каб маглі яе праверыць. Гэта і беларусам цікава, і, собственно, я лічу, што Еўразвязу таксама гэта цікавая інфармацыя. Вось. Потым яшчэ зараз Лукашенко набраў шмат закладнікаў. Ён лічыць, што чым больш закладнікаў, тым больш у яго моцы, тым больш ён можа вытаргаваць за гэтых людзей сабе плюшак. Вось. Але, скажем так, нідзе ў міры чамусьці не прымаецца такое, што преступнік павінны адказваць за свае дзеянні. Ён павінны адказваць за тых закладнікаў, якія зараз у яго турмах сядзяць. І адказваць не проста так, а рублём. Я не ведаю, як гэта можна зрабіць, але трэба, мяркую, што трэба пачынаць дыскусію пра тое, што Лукашенко павінны заплаціць грошы за кожны месяц, які кожны чалавек правёў у турме. І пакуль ён гэтыя грошы не сплаціць, допустим, у фонд падтрымкі палітвязняў,
пакуль ён гэтыя грошы не сплаціць, з ім не будзе нейкіх там размоў, яшчэ чагосьці. То бок яму будуць тормоз вялікі в яго дзеяннях. Зараз зразумела, што ЗША там нешта пытаецца весці перамовы, і вялікі дзякуй ім за тое, што дзякуючы ім атрымалася асвабаджэнне палітвязняў нашых. Дзякуй ім за гэта, але сядзяць нашмат больш людзей у турмах, чым зараз асвабождзены, вызвалены. Хацелось бы, чтобы ситуация с преступниками была перевернута с головы на ногу, каб ён не плюшки атрымліваў, а адказнасць. Так. Собственно, яшчэ калі скажем так, зараз шмат спрэчак у апазіцыйным руху ідзе за грошы. За размеркаванне грошаў, якія выдзеліў, напрыклад, Еўразвяз, ЗША выдзеліла грошы, незразумела, куды яны падзеліся. З-за гэтага пачынаюцца спрэчкі, сваркі, потому што ніхто не ведае, ніхто не дае адказу, куды яны дзеліся і як дашлі да людзей. То есть мы, як палітвязні, напрыклад, ведаем, што камусьці дастаецца дапамога больш, камусьці менш, які прынцып размеркавання дапамогі мы не разумеем увогуле. То бок гэта інфармацыя закрытая, нават ад нас. Але калі б Еўразвяз накіроўваў грошы, напрыклад, у сістэму непасрэдна у сістэмы аховы здароўя ці у сістэмы сацыяльнай падтрымкі краін, дзе знаходзяцца тыя ж былыя палітвязні, гэта было б зразумела, што чалавек можа звярнуцца туды, яму дапамогуць, ён бы гэта ведаў. Альбо быў створаны, не ведаю, наколькі гэта магчыма, але, напрыклад, асабістыя рахункі у страховой кампаніі іменныя, куды гэтыя грошы неяк раўнамерна распределяліся па ўсіх, хто сядзіць, вядомы палітвязень. І потым чалавек выходзіць, у яго ёсць нейкая падушка бяспецы, і ён можа уже восстановіць сваё здароўе хаця бы. Гэта было бы таксама зразумела, і таксама зразумела бы, што грошы яны прыйшлі, яны туды пайшлі. А так пакуль мы не разумеем, куды яны, як яны ідуць. На жаль, нашы дэмсілы на гэты адказ, на гэта пытанне не даюць нармальнага адказу, не разумею чаму, хаця говорят, што ніхто не краў, добра, вы не кралі, так пакажыце, куды, скажыце, што куды укладзена, якія вы ініцыятывы, што вы падтрымалі, якая вынік вашай працы. Гэта па мне так выглядае вельмі странна. Собственно, гэта асноўнае, што я хацела сказаць. Шчыра дзякуй. Вось такімі маленькімі насамрэч крокамі развіваліся ініцыятывы. Я згадваю пачатак працы з Лахвічам, калі мы апрацоўвалі пытанне насамрэч акупацыі, не інтэрвенцыі. Потым першая працоўная група, неўпэўненая. Я зараз назіраю за Оляй, і мне гэта згадваецца, як мы пачыналі збіраць інфармацыю па тым, што адбываецца ў Беларусі. Я хочу нагадаць, канал «Не беглый». На жаль, сёння не могуць хлопцы з намі прысутнічаць, таму што ў іх ёсць пытанні па дакументах. У нас у замежжы вельмі складана легалізіравацца, і як бы яны не хацелі адведаць гэта мерапрыемства, на жаль, яны ў сілу розных абставінаў зрабіць гэтага не змаглі. Таму я прашу вас, калі ласка, зайдзіце на канал «Не беглый». Яны стварылі петыцыю, яны стварылі пакет дакументаў дзеля таго, каб звярнуцца да прадстаўнікоў міжнародных арганізацый, інстытуцыяў, і дзе яны вельмі дэтальна апісалі праблемы, з якімі яны сутыкаюцца. Гэта важна, таму што калі мы не будзем чуць першую крыніцу, а будзем слухаць плёткі і чуткі, нам будуць распавядаць пра ружовых поні, як все цудоўна. Вось, зноўку павярнуся ў 20-й год, у маменце, калі ў нас была аграменная колькасць
беженцы ў той час, я працавала з украінскімі нашымі прадстаўнікамі, адна спадарыня з Free Беларусь цэнтра сцвярджала, што ой, што вы прыдзяляеце ўвагу гэтым пары чалавек, якія перасяклі мяжу. Гэта потом праретранслюе Дабравольскі ў дачыненні да каких-то там пары чалавек, якіх узялі па справе гаюна. То бок я бачу, што ў гэтым пытанні існуе сістэмнасць, калі ласка, падтрымлівайце адзін аднаго. А палітыкі будуць побач з палітвязнямі ў той час, калі палітвязні пабачаць неабходнасць быць побач з палітыкамі. Не ў канфрантацыях, а ў дапамозе. Таму канал не беглы, калі ласка, зайдзіце, спадар Сергей шмат распавядае аб гэтым і адрэагуйце на яго заклік, дапамажыце ім іх пытанні ўзняць на высокім узроўні. Мы з свайго боку таксама хацелі бы адзначыць гэта і дапамагчы ў гэтай нелёгкай, але патрэбнай справе. Дзякуй. Ну і дзякую кожнаму палітвязню, хто выйшаў жывой і знаходзіць у сябе сілы яшчэ бароцца далей, не гледзячы на тое, што прайшоў пекла. Дзякуй. Юра? У нас, я ведаю, ёсць Zoom яшчэ і спадар Цэнюта, і потым я хацела бы запрасіць Олену Скамарощенко резюмировать, як мы дамаўляліся гэты сход. Я пакідаю гэтае цудоўнае крэсла, перадаю тебе слова. Дзякуй. Дарагія сябры, шаноўныя беларусы, для мяне вялікі гонар сёння звяртацца да вас ад імя Малдова фронта, арганізацыі, якая стаіць на варце беларускай свабоды, веры, годнасці і нацыянальнай самастойнасці. Мы ведаем, быць беларусам гэта не пра маўчанне, гэта пра адказнасць і пра выбар. І я хачу сказаць адразу і адкрыта, сёння Малды фронт не падтрымлівае офіс Святланы Ціханаўскай. Мы не супраць людзей, мы не супраць надзеяў 20-го году, мы не супраць мары пра свабоду, мы супраць аднаасобнасці, супраць таго, каб беларусам навязвалі адзін цэнтр, адну праўду і адно правільнае меркаванне. Мы верым, што беларуская палітычная прастора павінна быць жывая, шматгалосая і сумленная, што кожны голас мае права гучаць і не быць падменены прадстаўніцтвам па прызначэнні. І менавіта таму мы тут, менавіта таму Малды фронт падтрымлівае сход неабыякавых і тыя мэты, якія мы сёння разам абмяркоўваем. Бо першае, што нам трэба зрабіць, гэта вярнуць беларусам суб'ектнасць. Мы падтрымліваем ідэю стварэння беларускай нацыянальнай кааліцыі як цэнтр стратэгічнага дзеяння, як інстытуту, які можна стаць асновай будучага пераходнага ўраду. Мы падтрымліваем патрэбу ў юрыдычным прызнанні інтэрвенцыі і гібрыднай акупацыі Беларусі. Бо толькі назваўшы рэчы сваімі імёнамі, мы можам патрабаваць дэакупацыі і міжнароднай падтрымкі. Мы таксама падтрымліваем ідэю стварэння платформы дапамогі беларускім і замежным добраахвотнікам, бо гэта пытанне гонару і абавязку перад тымі, хто ўжо цяпер робіць унёсак у нашу будучую свабоду. І тут я мушу сказаць тое, што павінна гучаць заўсёды і ўсюды. Нашы беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне ад ваяроў палка Кальноўскага, менавіта ваяроў, якія ваююць на полі боя, да іншых фармаванняў, якія ваявалі, бо зараз вядома, якая сітуацыя. Ды іншыя фармаванні гэта гонар нашай нацыі. Гэта людзі, якія ратуюць гонар Беларусі там, дзе дзяржаўныя структуры яго даўно страцілі. Яны ваююць не толькі за украінскую зямлю, яны ваююць за тое, каб і Беларусь вярнулася ў сям'ю вольных народаў. Яны ваююць за нашае права называць сябе беларусамі, без сораму і без страху. І ёсць яшчэ адна рэч, пра якую мы ніколі не маем права забыцца. Знаходзячы за мяжой, першае, што мы павінны зрабіць, захаваць беларускую мову і культуру. Бо мова гэта не проста інструмент зносінаў, мова гэта інстытуцыянальная памяць нацыі. Гэта код, у якім запісаная наша гісторыя, наш светапогляд і наша адметнасць. Без мовы і культуры мы робімся дыаспарай без каранёў. З мовай мы застаемся народам, нават далёка ад дому. Сябры, мы ўсё тут, бо мы неабыякавыя. Мы народ, які не зламаўся. Мы пакаленне, якое не забылася, хто яно ёсць. Пакуль у нас ёсць наша мова, пакуль у нас ёсць наша памяць, Беларусь будзе жыць. Жыве Беларусь! І, паважанае гаспадарства, у нас апошні выступ. Олена Скамарощенко
стратегічні моменти конференції. Добрий вечір. Я називаюся Олена Скоморощенко. В Миру я голова секретаріату Соціал-демократичної партії України. І сьогодні з України дуже важко подорожувати. Це можна тільки на автобусі, це пекло. Але я щаслива сьогодні здолати це пекло, щоб бути разом з вами і передати вам той меседж від України, який є. І я хочу, щоб ви відчували, що не тільки Литва, не тільки литовці поруч з вами і живуть солідарністю з вами, але і Україна також, незважаючи на те, що Лукашенко так болісно дискредитує Білорусь своїм режимом, але в Україні чудово знають, що є Лукашенко, а є Білорусь, і Білорусь – це дуже важлива для нас країна. Як я сьогодні говорила в Сеймі, реально Білорусь – це серце нашого континенту. І якщо серце не здорове, континент ніколи не буде спроможний. І сьогодні ви часто апелюєте до міжнародної підтримки, до якихось зовнішніх інституцій. А я натомість хочу вам передати досить чіткий меседж, що насправді все залежить тільки від вас. І всі навколо, і в міжнародних структурах, і в інших країнах чекають вашого слова, що скажете ви. Бо зараз дуже важливий вирішальний момент, розумієте? Є час розкидати каміння, є час збирати каміння. Є час писати резолюції і узгоджувати редакції, а є час діяти. Сьогодні ми знаходимося на порозі нового світопорядку. Уже всі відчувають, що війна так чи інакше завершиться, тому що зараз всі зайняті не фронтом, на жаль, а тим, як поділити мир, хто в цьому новій поствоєнній реальності буде займати які позиції. І сьогодні тільки від вас залежить, які позиції буде мати Білорусь. Я сьогодні вранці згадувала комюніке Великої Сімки від 15 червня 2021 року, де, в принципі, в загальному вигляді начертані риси майбутнього світопорядку. І перше, найголовніше, що від глобального світу, де всі торгують з усіма, танцюють всі, ми пропонується перейти до знов-таки біполярного світу. Світу вільних демократій і світу деспотій. І там в 54-му пункті сказано, що Росія належить до світу деспотій, а в 56-му, що Україна належить до вільного світу. Про Білорусь не сказано нічого. Тому про Білорусь, про її статус маєте сказати ви. Ви маєте вирішальне слово. Тільки ви можете добитися. Знаєте, коли на початку ХХ століття, коли Польща була в такому самому колоніальному статусі, як і ми, вони теж змагалися за свою Польщу і за свою свободу. І, на щастя Польщі, у неї був Пілсудський, який мав свій проєкт Польщі, він мав план. І завдяки тому, що він зреалізував цей план, Польща є, і є вільною країною. Сьогодні тільки від вас залежить, в якому таборі, чи в таборі деспотій, чи в таборі вільного світу буде ваша країна. Вам видається, що ви в такому доволі загроженому стані, ви біженці, ви мало що можете. Але це хибне уявлення, розумієте? Це тільки на позір так виглядає, через побутові обставини. В політичному сенсі ви є соль цієї землі, ви її гордість, і ви можете все. І ми всі від вас чекаємо вашого слова. Сьогодні я почула від вас дуже важливі слова. По-перше, ви, як це сказати, сформулювали ваш статус.
ви є країною, яка є окупована, і в цьому сенсі автори концепту гібридної окупації просто геніальні, ви маєте їх пошанувати, тому що ця концепція правильно визначає статус країни, а відповідно і її статус після війни. Оскільки це окупована країна, вона потребує деокупації, а для цього потрібна певна суб'єктність. І ця суб'єктність створена сьогодні на вашому Сході у вигляді Білоруської національної коаліції. Знаєте, я теж належу до демократичних сил початку 90-х років в Україні, де було дуже фестивально, чудово, радісно змагатися за резолюції, змагатися за свою вагу. Але сьогодні ми знаходимося в той рідкісний дуже, звертаю вашу увагу, раз на 50-30 років випадає такий момент, коли потрібно не сперечатися про демократію, а встати і взяти на себе відповідальність і сказати: ми, які так-то називаємося, формуємо таку-то інституцію, яка буде змагатися за відвоювання, деокупацію своєї країни. І сьогодні ви подали світу чіткий сигнал про те, що є така інституція, вона називається Білоруська національна коаліція. Я їхала з важливим меседжем, але я щаслива, що я це почула і на вашому загалі. Перше, що ви потребуєте власної визвольної армії. Вам потрібна армія, тому що ви в становищі Франції 1942 року, коли Франція була окупована, і, звичайно, був режим Віші, який обслуговував Гітлера, і сьогодні ми бачимо історичні аналогії з цим, але була і Франція, яка боролася на чолі з Де Голлем, яка мала свої збройні формування. І за рішенням союзників саме дивізія Леклерка, танкова дивізія Леклерка зайшла в Париж. Ви потребуєте того самого, розумієте, щоб визвольна армія визволила свою власну країну і поставила на чолі країни демократичні сили, які би управляли країною, не ззовні, не на угоду сильних зовнішніх гравців, які мають кошти спонсорувати тут свій обслуговуючий персонал, що буде працювати на зовнішнє управління. Я бачу сьогодні людей, які хочуть працювати на свій власний народ. І тому ми маємо з вами справу, і ми бажаємо вам щиро успіхів. Ми з України будемо намагатися вам допомагати чим зможемо, тому що, на наше переконання, незважаючи на те, що Україна сьогодні в жахливому стані, ми в стані війни, але ви знаходитеся в ще гіршому стані. Ми повинні допомагати вам ще більше, тому що ви взагалі в окупації. У нас хоч в окупації лише 1/5 частина країни, а у вас вся країна. І ми хоч живемо, хоч і без електрики, і інколи і без води, але ми живемо на своїй землі, а ви вимушені були втікати. Ми будемо поруч з вами завжди, ми будемо допомагати і працювати на те, щоб ви повернулися в свою країну. Ваша країна найкраща в світі. Ми потребуємо союзництва. І я сподіваюся, як я сьогодні запропонувала, створення такого трійного союзу Литва, Білорусь, Україна, який дозволить всім нам стати силою доволі значною, щоб вести переговори з більш сильними гравцями, щоб просувати інтереси наших народів, а не тих зовнішніх інтересів, жертвою яких ми, на жаль, сьогодні змушені бути. Тому я дуже вітаю вас, вітаю ваше рішення.
І думаю, що є сенс підписати ті напрацювання, ті декларації, які запропоновані. Ви всередині себе можете узгоджувати ці тексти, сперечатися. Це потрібно робити і це правильно. Але сьогодні ще більше важливо вжити рішучих дій, постати перед світом і сказати, це ми, вільна Білорусь, це не Лукашенко. Ми беремо на себе відповідальність повернути країну народу. І для цього нам потрібен уряд в екзилі. Ми формуємо такий уряд. Ми маємо міністра оборони, якого ми делегуємо в ДЖЕТ. Ви знаєте про цю регіональну військову інституцію від Норвегії до України. 5 листопада цього місяця і Україна приєдналася до JET, Joint Expeditionary Force. Це військове об'єднання країн нашого регіону. І ви маєте від Білорусі туди делегувати, просувати свого кандидата. Чому ж господар Олександр не був би, наприклад, таким чудовим кандидатом? Тому що ви маєте заявити про створення своєї армії. Да, у вас є вояри, вони воюють сьогодні за Україну, але ви маєте проголосити, що ті самі вояри на демократичних засадах домовляються між собою створити армію, визвольну армію Білорусі, яка після закінчення війни в Україні піде визволяти Білорусь. Я горжуся вами, я щаслива бути серед вас, і якщо потрібно, ми будемо вам завжди допомагати. Живе Білорусь! На этой позитивной ноте мы, наверное, заканчиваем. За одним моментом. Я хочу сейчас предоставить слово человеку, который потратил 2 недели своей жизни на вот эту всю организацию. Да? Виллис, please. Мне Петрос говорил, что там наверняка нужно будет речь толкать. Я думал, это шутка такая. Но точно есть что сказать. Я благодарен вам от себя и от Петроса, потому что в Литвы нету будущего, ни роста, ни какого-то экономического, ни политического, если Беларусь не будет на нашей стороне. Потому что это не только наш сосед, это наше и ваше экономическое будущее, потому что этот регион, он не может просто быть разделен политически, это просто не натурально, потому что сейчас из Третьего Рима, так называемого, нам пытаются диктовать, и так не будет, потому что сколько мне стоило общаться с белорусской молодежью, с которой еще общался, они не верят в эту страну, и у этой страны нету будущего. Единственное будущее настоящее, которое есть, это вот у вас, и вот у той визии страны, которую вы видите. И я уверен, что 10-5 лет вперед мы будем проводить такую же конференцию в Минске. И уже мы будем вам говорить спасибо, что приняли литовскую делегацию у вас. Что я могу еще сказать? Столько эмоций. Живе Беларусь! Слава Украине! Дякую, Виллис. Ну, больше мне добавить нечего. На этой позитивной. Ну, я хотел бы сказать, что на першай часткі у нас была яшчэ, акрым гэтых двух, было яшчэ па Статкевічу, і у нас быў загатаваны фільм па Статкевічу. Мы не паспелі яго праглядзець, але ён будзе на ресурсах народнай грамады, будзе на іншых ресурсах, так звана звязаных з усход. Все стаміліся. Короче, все, што якім-небудзь чынам будзе гэта звязана, дзесьці гэты фільм дакладна будзе і знайдзеце не толькі на грамадзе, а яшчэ шмат дзе. О, стихамі пайшлі. Всім дзякуй і... А я просто, да? Но пасаран! Живе Беларусь! Усё, разбегаемся.